Збіццё, барыкады, затрыманні, стрэлы і вогнішчы, пратэсты ў Грузіі. Спачатку быў Тбілісі, цяпер далучыліся іншыя гарады. Гэта адказ на адмову прэм'ера Іраклія Кабахідзе ад еўрапейскай інтэграцыі. Ягоная прарасійская партыя абірае іншы шлях, толькі ці гэта і ёсць грузінская мара. Пакуль урад саступаць не збіраецца і дэманструе цвёрдасць. Аднак пытанне, ці пратэсты ў Грузіі стануць масавымі. Да людзей на вуліцах далучылася прэзідэнтка краіны Саламе Зурбашвілі, а гвалт сілавікоў далеў алевы ў агонь. Сочыць за падзеямі расійская і лукашэнкаўская прапаганда. Ды вельмі баіцца запальных падзеяў на Каўказе. Чарговая ноч у Грузіі абяцае быць гарачай, і мы туды перанясемся неўзабаве таксама. Вітаю, гэта тыдзень з Сергеем Пацасонным, а ў выданні пакажам. Небывалая знаходка мастацтвазнаўцы цвердзяць адным голасам. Значных працаў Марка Шагала ў Беларусі няма. Сенсацыя. Наша праграма знайшла ажно 8 ягоных карцін, але пабачыць іх няпроста. Усе ў рэзідэнцыі Лукашэнкі. Решили типа, сколько картин у нас отремонтировано, нахуй тебе те картины, Рембрандт или это Ван Гог или что? А что вы их, зачем их ремонтировать? Нахуй этот Рембрандт, Ну, Они валялись в этом, на Фрунзе в подвале, потому что нахуй кому не нужные. Гэта ён займаўся трансфармацыяй польскай гаспадаркі пасля падзення камунізму. Прафесор Лешак Бальцеровіч з інтэрв'ю у нашай праграме «Якая рада беларусам». Czyli szykować się to bok rychtowacja do budżetów białoruskich reformów trzeba zaraz. Абсолютно, jest. Абсалютна, бо ёсць жа столькі досведу, столькі разумных і дасведчаных беларусаў. Варта рыхтавацца да таго, што можа падабацца малаверагодным, а можа раптам стацца рэчаіснасцю. І лепш быць падрыхтаваным, чымся раптоўна з бухты-барахты штосьці рабіць. Ёсць пра што задумацца. Меў больш за 95% на прэзідэнцкіх выбарах у 2021 годзе. Сёння свет гаворыць пра імавернае падзенне рэжыму Башара Аль-Асада ў Сірыі. Алеппо уже само по себе это много, это второй крупнейший город в Дамаске, это экономическое сердце Сирии, город, с которым очень много связано у всех сирийцев. То есть это, как бы дальше не развивались события, в любом случае это уже серьезный удар и по Асаду, и по всем его союзникам. І, уласна, адразу Сірыя і арабская зіма. Яшчэ ў 2021 годзе Башар Аль-Асад ганарыўся, што больш за 95% грамадзянаў нібыта прагаласавалі за яго на прэзідэнцкіх выбарах. Сёння нават гучаць галасы пра канец ягонага рэжыму. А стратэгічна і сімвалічна важны горад Алепа зноў у руках апазіцыйных войскаў. У Сірыі самае сур'ёзнае абвастрэнне грамадзянскай вайны з 2016 года. Ісламісцкія групоўкі рухаюцца ў бок сірыйскай сталіцы. У ноч на нядзелю паступала інфармацыя пра сутыкненні каля прэзідэнцкага палацу ў Дамаску і спробу дзяржаўнага перавароту. У той жа час урадавыя войскі прэзідэнта Асада паведамляюць, што аднаўляюцца ад паразаў і рыхтуюць контрудар. У Дамаск прыляцеў міністр замежных справаў Ірана. Узмацніць падтрымку паабяцала і Масква. Пра сітуацыю на Блізкім усходзе у нашым сюжэце. На пачатку гэтага тыдня на некалькіх кірунках наступ на падкантрольныя войскам прэзідэнта Башара Аль-Асада тэрыторыі пачалі разрозненыя групоўкі. Самая буйная з іх кааліцыя ісламістаў Хаят Тахрыр аш-Шам, якая ў 2014 годзе адкалолася ад гэтак званай ісламскай дзяржавы. Групоўка прызнаная тэрарыстычнай у ЗША, Расіі, Турцыі ды іншых дзяржавах. Там много разных группировок, они на протяжении, собственно, действуют против Асада с самого начала гражданской войны в Сирии с 2011 года. Просто называть их смысла не имеет, их очень много разных. Какая-то из них часть – это то, что принято называть сирийской свободной армией, когда-то, по крайней мере, она такой была. И эти группировки также на протяжении долгого времени контролировали территорию на севере Сирии,
у границы Турции, их опекает Турция, им помогает Турция, в том числе их тренировала Турция. Скаят Тахир аш-Шам официально Турция вроде как не имеет отношения, но, тем не менее, все равно оказывает им поддержку, экономические связи осуществляются, потому что это все примыкает к турецкой границе. И именно там была такая буферная зона, и именно там в свое время были остановлены последние такие крупные боевые действия в 2020 году. Россия и Турция согласовали между собой линии влияния. И вот сейчас антиасадовские силы вышли за эти согласованные линии. Наступ пачаўся 27 лістапада. Ён стаў найбуйнейшым за апошнія 4 гады. Эксперты выказваюць думку, што актывізацыя звязаная з аслабленнем ліванскай групоўкі Хізбула пасля нядаўняй вайны з Ізраілем. Гэтая групоўка пры падтрыманні Ірану і Расіі дапамагала Асаду ваяваць супраць паўстанцаў. У пятніцу ўвечары паўстанцы ўварваліся ў другі паводле велічыні сірыйскі горад Алепо. Урадавыя войскі практычна без бою адступілі са сваіх пазіцыяў. З інфармацыі медыяў ісламісцкія групоўкі трымаюць цяпер пад кантролем не менш як палову гораду. Паводле непацверджанай інфармацыі, ўсё Алепо застаецца пад кантролем антыасадаўскіх сілаў. Раней тыя цалкам занялі суседнюю з Турцыяй правінцыю Ідліб і пачалі прасоўвацца ў бок Дамаску ў правінцыі Хама. У гэтым кірунку іхны наступ быў спынены. Сірыйскія ўрадавыя войскі сцвярджаюць, што паўстанцы не могуць замацавацца ў Алепо праз ракетна-бомбавыя ўдары. Іх наносяць пры падтрымцы расійскіх войскаў, размешчаных у Сірыі з 2015 года. Расійскія праваенныя тэлеграм-каналы прызналі, што паўстанцы атакавалі расійскую авіябазу паблізу Алепо. Я думаю, што весь наступ, усе поспехі былі бы немагчымыя, калі б Расія ўмешалася на пачатку. Выглядае на тое, што Расія перакінула ва Ўкраіну самыя перадавыя баявыя самалёты. Цяпер яны не змаглі ўмяшацца адразу за гэтыя 3-4 дні. Яны пачалі рабіць гэта толькі цяпер, праз 4 дні, пасля таго, як узброеныя групы змаглі ўзяць пад кантроль другі паводле велічыні горад у Сірыі. Не ведаю, ці змогуць яны выціснуць іх, не наносячы велізарнай шкоды гэтаму вялікаму гораду, які мае каля 5 мільёнаў мірных жыхароў. У суботу пачалі з'яўляцца паведамленні пра ад'езд сірыйскага лідара Башара аль-Асада ў Маскву. У Крамлі інфармацыю каментаваць адмовіліся. Крыніцы агенцтва Reuters паведамілі, што Расія ўжо паабяцала скіраваць у Сірыю дадатковыя сілы цягам найбліжэйшых дзён. У ноч на суботу расійскія паветрана-касмічныя сілы нанеслі першыя ракетныя ўдары па пазіцыях паўстанцаў у Алепо ды Ідлібе. Я думаю, что они не ожидали, что так смогут легко взять Алеппо, который на протяжении нескольких лет с трудом вернулся под Дамаск, под режим. Не думали, что они так смогут продвинуться в сторону Хама, то есть к центру Сирии. Возможно, они ожидали, что если бы восстание действительно так массово возникло в других районах, у них был бы шанс, но все-таки там нету такой ударной силы, плюс их нет той активной поддержки, кроме, пожалуй, Турции, со стороны других стран, как это было в начале сирийской гражданской войны. Грамадзянская вайна ў Сірыі пачалася ў 2011 годзе пасля масавых пратэстаў супраць прэзідэнта Башара аль-Асада. Да 2015 года паўстанцы і шматлікія ісламісцкія групоўкі ўзялі пад кантроль значную частку краіны, у тым ліку горад Алеппо. Уваход у вайну Расіі дапамог Асаду пераламіць сітуацыю на сваю карысць, але некаторыя тэрыторыі так і засталіся пад кантролем апазіцыі. З 2020 года актыўных баявых дзеянняў у Сірыі не назіралася. А цяпер Беларусі катаванні над Прыпяццю. Беларускі расследавальніцкі цэнтр паказаў лакалізацыю фільтрацыйнага лагера ў Нароўлі. Яго на пачатку поўнамаштабнай вайны арганізавалі расейцы, акурат паблізу беларуска-украінскай мяжы. Там утрымлівалі і катавалі як украінскіх вайскоўцаў, так і цывільных перад адпраўкай у расійскія турмы. І ўсё гэта з маўклівай згоды лукашэнкаўскага рэжыму. Антон Бездольный. Все эти обмены проходят через мои руки. Пленные, военнопленные, все на территории Беларуси. Так у канцы кастрычніка Александр Лукашенко апісваў расійскай прапагандыстцы уласную ролю ў вяртанні украінскіх палонных на радзіму. Змаўчаў ён толькі пра тое, што мноства гэтых палонных трапілі ў Расію таксама праз падкантрольную яму тэрыторыю.
Як нам паведамілі героі, якія там пабывалі, яны праходзілі праз беларускую мяжу. Там яны бачылі беларускіх памежнікаў, якія ім казалі, дзе яны знаходзяцца. Далей зноў расейцы везлі іх далей, то бок улады цалкам разумелі тое, што яны удзельнічаюць у захопе вялікай колькасці цывільных людзей, не камбатантаў. Для сартавання і жорсткіх допытаў гэтых людзей расейцы проста на беларускай тэрыторыі арганізавалі фільтрацыйны лагер. Беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з украінскімі і беларускімі медыямі ідэнтыфікаваў яго дакладнае месцазнаходжанне. Я вже поняв, коли мене перевели на прикордонну службу. Там були прикордонники, я їх спитав, де вони сказали, білоруська народна. Гэты райцэнтр на Гомельшчыне за 40 кіламетраў ад беларуска-украінскай мяжы ў пачатку вайны быў адной з базаў расійскіх вайскоўцаў для ўварвання ва ўкраіну. Там жа яны размясцілі свой фільтрацыйны лагер. Збівалі ўсіх. Пры допыце, з кім мы размаўлялі, але пры гэтым вайскоўцы адзначалі, што іх у меншай ступені, чым цывільных. Таму што калі ад вайскоўцаў там патрабавалі, я не ведаю, частка там і тое, што яны з імі як бы і так было все ясна, то кожнага цывільнага падазравалі в тым, што ён шпіён, і з яго выбівалі тое, што ён шпіён, прыблізна такія сярэднявечныя метады. Дзякуючы сюжэту расійскай прапаганды расследавальнікі высветлілі, што катавалі палонных на тэрыторыі прадпрыемства «Прыпяцкі альянс», падраздзялення дзяржаўнага Белкапсаюзу. Расследавальнікі ўпэўненыя, рэжым у Беларусі добра ведаў і пра лагер, і пра тое, што там адбывалася. Але пры гэтым кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка сумняваецца, што гэтыя факты удасца дадаць да абвінавачванняў Лукашэнку найбліжэйшым часам. На дадзены момант немагчыма сцвярджаць, што асобы са складу ўзброеных сіл Расіі, якія здзейснілі апісаныя злачынствы на тэрыторыі Беларусі, знаходзіліся ў падпарадкаванні Лукашэнкі. У сувязі з гэтым на дадзены момант немагчыма сцвярджаць, што Лукашэнка здзейсніў гэтае злачынства, згаданыя ў расследаванні. Афіцыйны Менск наўрад ці трывожыла наяўнасць катавальнага лагеру на сваёй тэрыторыі. У 2020-м яны самыя планавалі стварыць падобнае месца для ўласных грамадзянаў, якія ўдзельнічалі ў пратэстах. Создается база данных. Этой базы данных, кто попал второй раз, он должен там остаться. Сказано разработать, сделать лагерь, не для военных, не для интернированных, а лагерь для особо сороковых, для отселения. Поставить колючую проволоку, получается, да, помещение сделать топливо, да, кормили, да, чтобы работали, но там их держать, пока все не спокойно. Гэты запіс з голасам падобным да камандзіра ўнутраных войскаў Мікалая Карпянкова у пачатку 2021 года апублікавала аб'яднанне былых сілавікоў «Байпол». Паводле іх інфармацыі, лагер планавалі стварыць на базе калоніі «Воўчыя норы» пад Івацевічамі. У жніўні таго ж года амерыканскі тэлеканал CNN выпусціў рэпартаж, у якім паказалі іншае агароджанае калючым дротам месца, якое журналісты назвалі лагерам для апазіцыі. A new sign saying forbidden border and entry. Беларуская прапаганда назвала рэпартаж фэйкам, маўляў, гэта старая вайсковая база. У выніку лагеру для апазіцыянераў беларускі рэжым не пабудаваў. Дзяржаўны тэрор расцягнулі ў часе, каб не перапаўняць турмаў адным разам. Антон Бяздольны, Белсат. Ведаеце, спадарства, калі прачытаў пра фільтрацыйны лагер у Нароўле, падумаў, пакуль рускі мір не прыйшоў на нашу ды украінскую землю, то такое ў маёй свядомасці было магчымае ў кіно, у музеях памяці ці кнігах. Неяк мы прызвычаіліся, што Беларусь мірная краіна, што мы спакойны народ, а тут пад бокам катоўні цывільных і вайсковых украінцаў. Жудасці падобных месцаў згадваю з Аўшвіцу, турмы Пол Пота ў Камбоджы. Усе яны аднолькавыя паводле сутнасці. І вось расейскі лагер у Беларусі. І для мяне тут відавочна адно. Калі нам гэта не пасуе, каб не будзіць звярынае, трэба здаля трымацца ад гэтага рускага міра. Бо ён нясе жорсткасць, разбурэнне і смерць. Ён дае і зялёнае святло на вынішчэнне беларусамі беларусаў.
А цяпер пра шторм на беларускім валютным рынку і ўжо не першы тыдзень. Долар і еўра пакрысе па пары капеек прыбаўлялі. Як ніхто на сабе гэта адчулі беларусы, бо на курс тут жа адрэагавалі кошты, напрыклад, на жытло. Праўда, да выходных амерыканская і еўрапейская валюты збавілі абароты, але эканамісты не абнадзейваюць, пакуль казаць пра сталую тэндэнцыю зніжэння не даводзіцца, хоць відавочна утаймаваць рост улады могуць паспрабаваць, прынамсі да гэтак званых выбараў. Але што далей, прычым тут Расія? Марыля Дакуцька. У гэтую пятніцу ўпершыню за амаль 3 тыдні на гандляваннях у Менску долар паказаў падзенне, крыху болей, чым на 2 копейкі. Дагэтуль жа ад 11 лістапада амерыканская валюта стабільна расла, дасягнуўшы 28 лістапада гістарычнага максімуму 3 рублёў 60 копеек. За еўра банкі прапаноўвалі яшчэ на чвэрць рубля болей, аднак у пятніцу еўрапейская валюта таксама пайшла ўніз. Скорее всего, здесь сыграл фактор действий Центрального банка России. Он вчера объявил о том, что он не будет до конца декабря покупать валюту в рамках бюджетного правила. Ну и, безусловно, опять-таки, валютный рынок на эти изменения тоже среагировал. И вот мы увидели такие сегодняшние изменения. То есть, безусловно, мы не можем говорить сейчас о какой-то там изменении тенденции. Это только вот такое пока разовое, да, вот укрепление. То есть надо смотреть, что будет там на протяжении следующих дней, то есть на следующей неделе. Не дзіўна, што цэнікі ў беларускіх абменніках залежаць ад пастановы расійскага цэнтрабанку. Урэшце і падзенне беларускага рубля было водгукам на хісткасць расійскага рубля на валютным рынку. Этот эффект, он, скажем так, проявляется у нас по истечению какого-то определенного времени. То есть сейчас мы видим эффект того, что происходило в России на протяжении августа-сентября месяца, когда иностранные инвесторы выводили свои активы из-за санкций против московской биржи. Акурат у верасні пачалося аслабленне расійскай нацыянальнай валюты. Аднак псіхалагічную межу ў 100 расійскіх рублёў за долар перакрочылі толькі 19 лістапада. Адбілася на гэтым і аслабленне гандлёвага сальда праз зніжэнне аб'ёмаў экспарту нафты. І не паспеў валютны рынок ачуняць, як па фінансавым сектары Расіі ударылі новыя санкцыі ЗША, уведзеныя 21 лістапада. Пад абмежаванні трапілі 50 банкаў, найбольш значны з іх Газпромбанк. Менавіта праз яго праводзіліся разлікі паводле угодаў за газ. Паўплывала і розніца ў валютах, у якіх праводзіліся аперацыі. За расійскія тавары плацілі рублямі, а вось імпорт Расіі мусіла пакрываць у доларах і еўрах. Очень слабый российский рубль, это плохо в том числе и для российской экономики сейчас. Почему? Потому что в этом случае будет разгоняться инфляция, которая и так пока находится на более высоком уровне, нежели хотят российские власти. Таму варта чакаць, што Цэнтрабанк Расіі будзе ўводзіць для ўмацавання чарговыя валютныя абмежаванні. А вось улады Беларусі падобна занялі пазіцыю чакання, што ранейшыя эканамічныя манеўры ў прынцыпе дазваляюць. Сейчас все равно проводятся валютные интервенции не в больших объемах. В противном случае мы бы увидели рост курса в больших размерах. Ну и плюс у нас еще пока что не сформировался такой дефицит валюты, как это было, например, в 2011 году, вот в том случае, о котором вы рассказывали, потому что на протяжении всего года банки, не резиденты и физические лица выступали чистыми продавцами валюты. І з набліжэннем прэзідэнцкіх выбараў улады хутчэй будуць пільнаваць сітуацыю, каб не дапусціць грамадскіх хваляванняў ці якіх-кольвек праяваў незадаволенасці. Выбары павінны прайсці спакойна, прыгожа, як гэта было, напрыклад, у 2015 годзе. Але тут трэба сказаць, што зараз няма тых дысбалансаў, якія маглі бы штурхнуць беларускі рубель надта моцна. Беларусаў, якія перажылі не адну раптоўную дэвальвацыю, гэта не надта пераконвае, бо рост ужо адбіўся, напрыклад, на коштах на нерухомасць ды арэнднае жытло. Вось толькі з набыццём валюты ўзніклі праблемы. Прихожу я в банк, а мне говорят, а долларов нету. А курс все растет с каждым часом и растет. И просто я такая думаю, капец. Если в прошлом месяце мы платили одну сумму, то уже на данный момент мы будем платить на 100 рублей больше. Вы видели, какие очереди в банках? Валюты уже практически нет. Я вам скажу больше. Я где-то неделю
полторы назад покупала евро. Было 3,53 еще где-то так, 56 может. Вы видели, сколько сегодня? Я сегодня отслеживала, я хотела купить евро. 4 раза за день поднялось евро. Заспакойваць ажыятаж узяўся адыёзны прапагандыст Григорий Азаронак. Маўляў, гэта ўсё надуманыя з беглымі за мяжу апозіцыянерамі праблемы. Насмехаясь над паникой, которую пытаются навести у нас в стране, насмехаясь над беглыми бреднями и, в принципе, в очередной раз посылая гегемона по его адресу, совершим небольшую акцию. Адзіна, у чым Беларусь цяпер мае перавагу перад Расіяй, дык гэта ў тым, што тавары з краіны-суседкі мы аплочваем у расійскіх рублях. А нашая нацыянальная валюта нават умацавалася ў дачыненні расійскай, што дазваляе зрабіць імпарт больш танным ці прынамсі пакінуць кошты на тым жа ўзроўні. Это вот укрепление, она для импортеров, оно, конечно, хорошо. И для конечного потребителя. Другой вопрос, что для экспортеров, то есть для компаний, которые экспортируют в Россию, это такая тенденция к снижению конкурентоспособности. Вонкавы гандаль у Беларусі ў выніку заходніх санкцыяў цяпер скіраваны на Расію, а гэта ці тавары на імпартазамяшчэнне, ці для вайскова-прамысловага комплексу. У даўжэйшай перспектыве, напрыклад, у выпадку заканчэння вайны ва ўкраіне, нашая айчынная прамысловасць можа трапіць у эканамічную пастку, калі прадукцыя не будзе мець попыту. А гэта ўжо прывядзе да скарачэння працоўных месцаў і дабрабыту беларусаў. Марыля Дакуцька, Белсад. І яшчэ адна тэма гэтага тыдня. Мы кажам пра захаванне роднай мовы, мы кажам пра нацыянальныя сімвалы, беларускую культуру ды гісторыю. Толькі вось у Маскве ўжо ўсё вырашылі, і для Крамля ніякай асобнай дзяржавы няма. Беларусь для імперыі частка Расіі. Журналісты бюро медыа апублікавалі унутраныя аналітычныя дакументы расійскага інстытуту стратэгічных даследаванняў. І вось што чытаем у іх. Важна уключаць гэтыя ідэі ў кантэкст расійскай гістарычнай палітыкі, у першую чаргу на падставе сфармуляваных прэзідэнтам Расіі паняццяў расійскага свету, краіны цывілізацыі і адзінага народу. У інтарэсах Расіі фармаванне гістарычнай самасвядомасці беларусаў як прадстаўнікоў адной з расейцамі цывілізацыі, а не тых, хто жыве між усходам і захадам. То бок, мы ім пра нашу еўрапейскасць, цэнтр Еўропы, а яны нам давайце назад, у пуцінскае стойла. Галоўны ў гэтым расійскім інстытуце былы кіраўнік расійскай выведкі, экс-прэм'ер Міхаіл Фрадкоў. Выходзіць, нашу гісторыю перапісваць будуць расійскія чэкісты. А фігурай пажаданай для Масквы названы лукашэнкаўскі прапагандыст Вадзім Гігін. Ён акурат і гне тую самую расійскую лінію. Узнікае пытанне, на каго працуеце, спадар Гігін? А вось другі лукашэнкаўскі гісторык Ігар Марзалюк Маскве не пасуе, бо не скача пад іхную дудку. І што толькі цяпер з ім будзе? А так плакаў ад прамовы Лукашэнкі некалі. Не дапаможа? І тут не да сентыментаў у галаве Пуціна аднаўленне імперыі. А калі нехта не хоча, то мы цябе змусім айчыну любіць. І прыклад Украіны паказвае, што ён гатовы знішчаць да апошняга украінца, калі яго не спыніць. А наша нацыянальная гісторыя зусім не кладзецца ў маскоўскую версію. Полацкае княства квітнела, калі не было яшчэ і самой Масквы. Францыск Скарына надрукаваў першую беларускую кнігу задоўга да з'яўлення расійскай. Мы заўжды былі часткай еўрапейскага свету. Наша гісторыя – гэта вялікае княства літоўскае, Рэч Паспалітая. Нашыя героі кшталту Кастуся Каліноўскага змагаліся з расійскай акупацыяй. У нас свая мова, літаратура і культура. Мы не Расія. Ім не пасуе нават рафінаваная лукашэнкаўская версія гісторыі. Шмат гэтага ўсяго, але для Пуціна не перашкода нацыянальна арыентаваных знішчыць, а гісторыю перапісаць. І гэтак стагоддзямі. Дзяржаўная прапаганда так старалася дагадзіць Маскве, што дазволіла выгадавацца, напрыклад, такой фігуры, як галоўная даносчыца Вольга Бондарова. Ёй перашкаджала беларуская транслітэрацыя на указальніках. Усё бел-чырвона-белае. З ейнай падачы прыбралі ў Зэльве помнік Ларысе Геніюш.
На гэтым тыдні абуралася выставай, прысвечанай калядным абрадам беларусаў мастака Алеся Сушы. Выстава мелася адбыцца сёння, і яе забаранілі. Часам, калі Бондарова станавілася на пяту лукашэнкаўскіх сілавікоў, і ёй паказвалі ейнае месца, а да таго, як стаць даносчыцай, вазіла кантрабанду ў Польшчу. Вось такія яны, перапісчыкі нацыянальнай памяці. І на іх ставіць Крэмль. Ва ўкраіне, Малдове, сёння ў Грузіі расейцы грошай не шкадуюць. І ў заходніх краінах мэта разгойдваць. Цікавостка. У гістарычных дакументах пра фінансаванне імперыяй і замежнай агентуры пісалі яшчэ стагоддзі таму. І выхадцу з КГБ Пуціну добра вядомая гэтая штучка. Таму наіўна было меркаваць, што Пуцін стане на бок беларусаў, якія выйшлі на пратэсты 2020-го. Выйшлі свабодныя людзі, якія думаюць, якія трымаюць у руках нацыянальныя сімвалы, якія гавораць і па-беларуску, у тым ліку усведамляюць сябе еўрапейцамі, а не часткай расейскага свету. Пратэсты можна заліць крывёй, кніжкі па гісторыі перапісаць, аднак нельга забараніць памяць, нельга забараніць гаварыць на сваёй мове, ствараць сваю культуру, а яшчэ нельга забараніць ненавідзець штучнае, навязанае і хлуслівае. Як кажуць, не хлебам адзіным жыве чалавек. Паводле лукашэнкаўскіх статыстаў яшчэ і мясам ды мяснымі прадуктамі, пры ўмове, што на гэта хопіць грошай. А мяса для шэрагу беларусаў не стане далікатэсам на святы. Ёсць дзеля гэтага свае падставы. Мы маем унутраныя дакументы пра стан сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, а ў іх зусім не тое, чым хваліцца Александр Лукашенко перад тэлевізійнымі камерамі. Кацярына Гардзеева. 84 кілаграмы мяса мясных прадуктаў. Столькі паводле падлікаў Белстата летась у сярэднім еў кожны беларус. Здзіўляцца няма чаго. На крамных палічках заўсёды было багата духмяных сасісак ды сакавітых кіўбасаў. Шкада толькі, што кошты на гэткія прысмакі не стаяць на месцы. Тлумачыцца ж рост цэнаў проста. Мясную прадукцыю, лічы, няма з чаго рабіць. У дакументах, якія мы атрымалі, улады называюць гэтае становішча, цытата, катастрафічным. Цягам года айчынае мяса дадало ў цане амаль на 7%. З прычынаў не толькі інфляцыя. Летась у Беларусі ўпалі аб'ёмы вытворчасці свініны, ялавічыны і птушынага мяса. Белпол перахапіў справаздачу чыноўнікаў пра стан сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Згодна з дакументаў, скарачэнне аб'ёмаў мясной вытворчасці зафіксаванае ва ўсіх рэгіёнах краіны. Из тех документов, которые мы передали Белсат, исходя из тех документов, с которыми мы работаем ежедневно, мы видим, что ситуация вообще ужасная. По некоторым документам они зиму боятся, наступления зимы они боятся как огня. Потому что проблемы есть не то, что везде, это даже больше. Во всех аспектах, по всем направлениям имеются огромные проблемы, которые никто не знает, как теперь решать. Гэтак у Гомельскай вобласці колькасць нарыхтаванага мяса скарацілася больш як на траціну. Такія ж праблемы і ў іншых рэгіёнах ды галінах вясковай гаспадаркі. Закупаем свинину в Российской Федерации. Аграрная страна, страна для жизни. Закупает мясо в Российской Федерации. Вот до чего мы дошли. Картошку. В 2020 году в Беларуси не было собственной картошки, и мы вынуждены были ее закупать извне. Картошка и свинина, которая закупается извне. Нужно менять систему полностью и одновременно. Асноўная ж прычына скарачэння вырабу мяса – памор быдла. Лічбы шакуюць. У некаторых вобласцях паказнікі стратаў перавышаюць нормы ад 2,5 да 4 разоў. Толькі за 4 леташнія месяцы ў краіне пала 44 100 мясных быкоў і кароваў. Паводле справаздачы, у Магілёўскай вобласці паказнік смяротнасці павялічыўся ўдвая. На Гарадзеншчыне і Меншчыне праблема найменей, усяго толькі 20% прырост смяротнасці. Калі вы думаеце, што прычына буйнога памору быдла цяжкая хвароба, што ахапіла аграпрадпрыемствы, дык гэта не так. Аказваецца, у Беларусі жывёла не мае чаго есці.
Як вынікае з дакументу, сёлета травяных кармоў засеяна на 40% менш за неабходны мінімум. Пры гэтым плошча прыдатных для сяўбы надзелаў скарачаецца так, што, цытата, «ужо няма чаго касіць». Ну а тое, што ўдалося выгадаваць, нашыя саўгаснікі убраць не змаглі. З 65 тысячаў гектараў кармавых траваў зялёны корм сабралі толькі на 44 тысячах. Страчаная больш як траціна. Надо провести реформы, пока на земле не появится собственник, пока решения не будут приниматься на земле, что выращивать, в каких объемах выращивать и как выращивать. Вот эта ситуация будет дальше продолжаться. Прычыны ў дакуменце тлумачацца. Прыбіраць травы проста няма чым. У краіне, якое ўжо дзесяцігоддзя ганарыцца вырабам трактароў, не стае тэхнікі. У этих всех совхозов, колхозов нету просто денег для того, чтобы купить эту технику. И никто не дает им такие какие-то там льготные возможности для приобретения, потому что режим старается максимально продать это куда-нибудь за рубеж, потому что там какие-никакие, но более-менее реальные деньги. Аднак грошы з продажу айчыннай тэхнікі ідуць не на падтрыманне саўгасаў, упэўненыя прадстаўнікі Белполу. Не то, что условный МТЗ там, или Гомсельмаш напрямую продает непосредственно покупатель. Это идет через торговые дома, которыми владеет Дмитрий Лукашенко. Это деньги, которые в конечном итоге много, мало, но они осядут исключительно в кармане Лукашенко. Становішча апошніх гадоў пагоршылі санкцыі. Яны значна абмежавалі магчымасці закупу якаснага насення для кармавых траваў і здаровых жывёлінаў для абнаўлення статкаў. Тым не менш, пры складанні планаў нарыхтоўвання мяса гэтыя ключавыя праблемы чыноўнікі, здаецца, пастанавілі ігнараваць. Правительство решает, что мы произведем в следующем году. Потом уже правительство делят это по областям, доводят команды облсполкомам. Облсполкомы и райисполкомом делят эту нарезку, соответственно. Ну и райисполкомы по предприятиям, вот, в сельском хозяйстве в частности. Основная причина невыполнения этих планов – это и есть то, что планы пишут не снизу производственники, что они могут вырастить, а то, что хотят видеть наверху. Цыленок идет в домик, корова переходит на раздой. Там наверсе пастанавілі, што здзяйсняць нерэалістычныя паказнікі дапамогуць не нейкія інвестыцыі ў сельскую гаспадарку або новыя кваліфікаваныя кадры. Сілавікі, вось каго на думку аўтараў справаздачы, не стае айчынным аграпрадпрыемствам. Менавіта працаўнікоў дзяржкантролю адпраўляюць наладжваць сітуацыю з паморам быдла. Мы содержим госконтроль вместо того, чтобы эти деньги в сельское хозяйство направить, условно, те же средства защиты растений, либо медикаменты какие-то для животных купить, чтобы падежа меньше было. Однако мы тратим миллиарды рублей для того, чтобы содержать госконтроль. Парады і кантроль сілавікоў адказны за іх эфектыўнасць на мясцовых чыноўніках. Больш за старонку столькі заняло апісанне захадаў, як пакараць спецыялістаў на месцах. И, как правило, находят виноватых едва ли в самых верхах. Находят виноватых и делают виноватыми людей на земле, то есть людей, скажем так, низового уровня, и все списывается на их бесхозяйственность, их непрофессионализм, и какое-то расточительство. На 16 сторонках справаздачы пераважна опісваюцца праблемы. У другой палове нібы іншыя аўтары распісвае не менш амбітныя планы на лета. Падрабязна прапісана, каго зрабіць адказным і як з яго спытаць. Іншых захадаў, прынамсі, у гэтым дакуменце няма. Што ж, усе спадзевы аграрыяў на сілавікоў. Відаць, калі справіліся з масавымі пратэстамі, чаму б не разабрацца з паморкам жывёлы ці касьбою травы. Кацярына Гардзеева, Белсат. А ўсе бутэрброды спадарства з матэрыялу Кацярыны Гардзеевай былі сапраўдныя і былі паспяхова з'едзеныя пасля здымкаў гэтага матэрыялу ў ньюсруме. А ўжо цяпер эксклюзіўнае інтэрв'ю. Мой сувядоўца Ігар Кулей паразмаўляў з прафесарам Лешакам Бальцыровічам. Гэта ён працаваў над вывадам Польшчы з гаспадарчага крызісу пасля падзення камунізму і пазней. Якія парады дае нам, беларусам? Глядзім разам. Mamy dzisiaj zaszczyt, mamy specjalnego gościa. Сёння мы маем гонар вітаць асаблівага госця. Былы міністр фінансаў Польшчы, прычым двойчы. Першы раз у перыяд 1989-1991, другі раз 97-2000 год. Віцэ-прэм'ер, кіраўнік польскага нацыянальнага банка ў 2001-2007 годах. Спадар-прафесар Лешак Бальцыровіч. Дзякуй вам вялікі. А я дзякую за запрашэнне.
Panie profesorze, dzisiejsza Polska... Спадар прафесар, сённяшняя Польшча, прынамсі з эканамічнага гледзяшча, успрымаецца іншымі краінамі ўсходняй Еўропы як прыклад вельмі удалай эканомікі, краіны, якая правяла вельмі паспяховыя эканамічныя рэформы. Сёння сотні тысячаў беларусаў, украінцаў і грамадзян іншых краін едуць сюды, каб павысіць свой узровень жыцця. Несумненна, падмурак гэтага дабрабыту быў закладзены тады на пераломе 80-х і 90-х гадоў вамі і вашай камандай. Я б хацеў спытаць, калі б вы цяпер абярнуліся і паглядзелі на тое, што зрабілі, чаму ў вас атрымалася? Як удалося дасягнуць поспеху? Па-першае, я хочу сказаць, што ў 1989 годзе Польшча мела найгоршую эканамічную сітуацыю сярод усіх сацыялістычных краінаў таго часу. Гіперінфляцыя складала каля 500% за год. Адносна з захаду мы былі банкротам. У нас была велізарная замежная запазычанасць і адначасовая рэцэсія, бо дамінавала, як тое характэрна для сацыялізму, дзяржаўная ўласнасць. У сувязі з гэтым вывад краіны з такога беспрэцэдэнтнага крызісу быў нелёгкай задачай. Па-першае, інфляцыя была гіганцкая, яе трэба было хутка абмежаваць шляхам рыгарыстычнай манетарнай палітыкі. Замежная запазычанасць была таксама велізарная, трэба было хадайнічаць аб рэдукцыі гэтай запазычанасці. У выніку ўдалося зменшыць яе напалову. Але чаму ўдалося і чаму Захад на чале са Злучанымі Штатамі на гэта пагадзіўся? Таму што ва ўласных інтарэсах, не амерыканскіх, а нашых, мы пайшлі радыкальным шляхам тэрапію, якую некаторыя называлі шокавай. Я пазбегаю гэтага выразу, але ў любым выпадку яна была хуткай, бо пажар не гасяць павольна, гэта трэба рабіць хутка. Што ж можна зрабіць хутка? Абмежаваць інфляцыю. Для гэтага дастаткова было перастаць друкаваць грошы, і цэны перасталі гэтак хутка расці. Па-другое, лібералізацыя або пашырэнне эканамічных свабодаў. Гэта пачалося яшчэ да кіравання Мазавецкага. Пры папярэднім урадзе была рэформа Вільчка. Але мы гэты працэс моцна пашырылі. Вельмі важным элементам лібералізацыі была разменвальнасць злотага. Не трэба было кудысьці хадзіць і мяняць нелегальна. Ну і патрэба прыватызацыі, якую я лічыў і надалей лічу фундаментальна важнай рэформай. Але такую, якую немагчыма зрабіць з дня на дзень. Недастаткова толькі спантаннае развіццё прыватнага сектара. Трэба было штосьці рабіць з гіганцкім дзяржаўным сектарам. І гэта было адной з найважнейшых задачаў, якая адначасова стварала вялікія супярэчнасці. Некаторым падавалася, што дзяржаўныя прадпрыемствы з'яўляюцца базою для развіцця, калі ў Польшчы, ды і паўсюль яны насамрэч цягнуць гаспадарку дадолу. Карацей кажучы, у нас была дэмакратыя і магчымасці радыкальнага дзеяння, бо Тадеуш Мазавецкі казаў: «Я і моя каманда адказваем за эканоміку». І ён не спрабаваў нас тармазіць. І гэта быў першы этап, які вы прыгадалі, верасень 1989 і да снежня 1991. Мы шмат зрабілі, але яшчэ шмат трэба было зрабіць. І для таго się udało. Менавіта таму атрымалася, таму што вас ніхто не тармазіў, не затрымліваў. Бо я задаў пытанне наконт таго, чаму, на вашую думку, у вас атрымалася, бо ў некаторых краінаў гэта не выйшла. Яны таксама спрабавалі зрабіць такія рынкавыя рэформы. У Расіі, напрыклад, Гайдар, і ў яго да канца не атрымалася. Тыя першыя гады гэта былі гады радыкальных зменаў, але ўсё-такі не атрымалася зрабіць усяго. І нават пасля тых радыкальных 2 гадоў у нас быў велізарны дзяржаўны сектар. І тое, на што варта звярнуць увагу, была змена ўрадаў. Да ўлады прыходзілі так званыя посткамуністы, але яны працягвалі рэформы, уключна з прыватызацыяй, хоць не ў такім тэмпе, як бы мне хацелася. Але можна сказаць так, і гэта тычыцца і Польшчы, і ранейшай Чэхаславаччыны, а потым і Чэхіі, што, незважаючы на змену ўрадаў, кірунак рэформаў утрымаўся, і гэта надзвычай цікава. Мы ведаем, што без перавагі прыватнага капіталу ці капіталізму проста няма дэмакратыі. Czyli polityka gospodarcza jest kontynuowana. Значыць, эканамічная палітыка працягваецца. Ведаеце, кажуць, што гісторыю нельга павярнуць назад, але я вам дам на хвілінку такую магчымасць. Што б вы змянілі, калі б цяпер са сваім досведам з 2024 года аказаліся там у 89-м? Што б вы зрабілі інакш? Гэта класічнае пытанне, вельмі часта яго атрымліваю. Але не тое, каб я рыхтаваў дакладны адказ на яго. Я намагаюся параўнаць польскія змены і вынікі з вынікамі іншых краінаў. І пры такім параўнанні польскія эканамічныя змены выглядаюць вельмі добра. У сувязі з гэтым я б не змяняў кірунку, напэўна, не нацыяналізаваў бы эканоміку. Але калі б гэта толькі было магчыма, я намагаўся бы рабіць некаторыя змены яшчэ хутчэй, а не павальней. Ale pan sam wspomniał... Але вы самі прыгадалі пра тую шокавую тэрапію. Вы не любіце гэта выраз, але ён ёсць, ён існуе. І ў свядомасці грамадстваў постсавецкіх, цяпер незалежных Беларусі, Украіны, Расіі, людзі памятаюць, што такое шокавая тэрапія. Але гэтая дэфініцыя выкарыстоўваецца такімі людзьмі, як Лукашенко, Пуцін, праціўнікамі гэтых рэформаў. Менавіта, таму што яны лічаць, што калі выкарыстаюць такі эпітэт «шокавая», то людзі будуць баяцца. Boją się. Баяцца. Але гэта мэтанакіраваная прапаганда, і таму я асабіста ніколі, рэалізуючы шокавую тэрапію, не называў яе шокавай, толькі радыкальнай.
Але вы ведаеце, што ў нас якраз гэтым пужаюць людзей у грамадстве. Лукашенко вельмі часта кажа: хочаце так, як было ў 90-е, хочаце зноў туды вярнуцца, хочаце шокавай тэрапіі, бо шмат людзей тут у Польшчы, 15% беспрацоўных, з'явілася раптам пасля гэтых рэформаў. Можна сказаць так, не з'явілася раптам. Толькі схаванае беспрацоўе часткова змянілася на адкрытае. Бо якая была максіма працы ў сацыялізме? Ці ты стаіш, ці ты ляжыш, а нейкі мінімальны заробак атрымаеш. Значыць, частка гэтых людзей у тых дзяржаўных прадпрыемствах фактычна была беспрацоўнай. І ўвядзенне рынкавых рэформаў показала гэтую праўду. Не атрымалася бы з дня на дзень забяспечыць такі рост колькасці працоўных месцаў, каб схаванае беспрацоўе ператварылася ў занятасць. Ні ў каго на свеце так не атрымалася. Але толькі праз эканамічны рост у галоўнай ступені прыватнага сектара атрымалася паступова, не адразу абмяжоўваць адкрытае беспрацоўе. Wyobraźmy sobie teraz sytuację. Давайте уявім сабе наступную сітуацыю. Заўтра Лукашенко прайграе выбары. Яшчэ, там штосьці здарылася. Прыходзяць людзі, якія хочуць правесці рэформы. Ёсць вельмі вялікі дзяржаўны сектар. Што гэтыя людзі мусяць рабіць у такі час? Не утрымліваць го на душ. Не ўтрымліваць яго доўгі час, бо гэта баласт. Я не ведаю краіны ў свеце, у якой бы дзяржаўныя кампаніі рабілі бы пазітыўны ўнёсак у развіццё. І яны ўтрымліваюцца на паверхні, як я казаў, галоўным чынам таму, што не маюць канкурэнцыі. І трэба ўвядзенне знешняй канкурэнцыі з імпарту і ўнутранай у тых сферах, дзе існуюць манаполіі. Адна з першых рэчаў гэта дэманапалізацыя эканомікі. Ні адна дзяржаўная палітыка і рэгуляцыя не заменіць рынкавую канкурэнцыю. I teraz pan to powiedział. Вось вы гэта сказалі, і я ўжо бачу, як нашы гледачы, якія працуюць на такіх заводах, кажуць: о, не хочам ужо ніякіх зменаў. Бо якая тады для іх прапанова у такім выпадку? Калі трэба рэформы, у нейкі момант той, хто прыходзіць і вырашае, што гэта не канкурэнтна, гэты завод не патрэбны, мусіць быць змененая, каб жыць лепей. Дык якая прапанова для тых людзей, для дзясяткаў тысячаў, якія працуюць на такіх прадпрыемствах? Пераход у новаствораныя прыватныя кампаніі, дзе можна будзе зарабляць больш праз некаторы час. Я ведаю, што людзей спрабуюць пужаць гэтымі радыкальнымі рэформамі, ды ў Польшчы таксама так было. Але я хочу сказаць, што пасля тых 2 гадоў, як я адказваў за рэформы, я вярнуўся ў палітыку ў 1997 годзе і выйграў вольныя выбары ў самым індустрыяльным рэгіёне Польшчы, у Сілезіі. Значыць, гэтае запужванне не было асабліва эфектыўным, а было дастаткова шмат людзей, якія зразумелі, што, дзякуючы тым зменам, Польшча праз пэўны час пачала развівацца. Wróćmy do Polski jeszcze na jedno pytanie. Zadam panu. Вернемся да Польшы яшчэ на адное пытанне. Ці вы задаволеныя тым, як выглядае польская эканоміка сёння? Ці штосьці можна было б зрабіць, калі б у вас была такая магчымасць? No to wypowiadam się na ten temat i publicznie, i przez media. Я кажу аб гэтым публічна і ў польскіх СМІ. Трэба скончыць эканамічныя змены. Так, яны прасунутыя, але не скончаныя. На чале з прыватызацыяй пасля Турцыі мы на першым месцы па адсотку дзяржаўных кампаній, а сацыялізм таксама і ў Польшчы не працуе. Я не разумею, чаму няма гэтых зменаў ад 2014-15 гадоў, бо гэта не рызыкоўна. Прынамсі, у выбарнікаў цяперашняй улады ёсць разуменне, што прыватная ўласнасць лепш за дзяржаўную. Таму я прыціскаю гэтыя змены настолькі, наколькі магу, уплываючы на грамадскае меркаванне. То бок, першая рэч — заканчэнне змены ўласнасці ў Польшчы. Дэканцэнтрацыя, дэманапалізацыя там, дзе яна патрэбная. А ў пэўных галінах польскай эканомікі, сектар паліва, энергетыкі, яна трэба. Нам таксама патрэбныя рэформы. Па-трэцяе, у нас вельмі вялікія бюджэтныя выдаткі, як адсотак ВУП вышэйшы, чымся ў Іспаніі, або роўныя да тамтэйшых. І ў сувязі з гэтым у нас высокія падаткі. У дадатак у нас вялікі дэфіцыт бюджэту, які складае больш за 5% валавога прадукту. І мы ўлезаем у пазыкі, за якія мусім плаціць болей, чымся Францыя. Мы плацім амаль 6%, а французы плацяць 3,5% за пазыкі. Прасцей кажучы, у нас сур'ёзныя эканамічныя праблемы, якія не могуць ляжаць і расці. Нам патрэбная лепшая эканамічная палітыка. Pytanie jeszcze euro w takim razie. Запытаюся вас пра еўра. Польша не пераходзіць на еўра, а ў Беларусі і Расіі ўжо даўно ідуць размовы, што будзе нейкая супольная валюта. На ваше меркаванне, супольная валюта — гэта добра ці лепш заставацца за сваёй уласнай? Значна больш важная для Польшчы тыя рэформы, якія мы мусім правесці, аб якіх я казаў, чымся пераход на еўра. Пераход на еўра — гэта само па сабе не кепска, але гэта не вырашае тыя праблемы, пра якія я казаў. Грэцыя перайшла на еўра, і цягам некалькіх гадоў не па прычыне еўра, а па прычыне ўласнай кепскай эканамічнай палітыкі мела велізарныя праблемы. Я асабіста не праціскаю хуткі пераход на еўра, бо не лічу, што гэта панацэя ад нашых польскіх праблемаў. А ў выпадку Расіі і Беларусі супольная валюта аб чым гавораць ужо вельмі доўга? No to jest rubel, no. Гэта рубель, гэта не будзе супольная валюта, а рубель. Так, рубль. А Беларусь у такім выпадку больш прайграе ці выйграе? Не widzę tu. Я не бачу тут прычынаў для перамогі.
Але гэта будзе значыць адсутнасць уласнай манетарнай палітыкі. Я перад нашай размовай спраўдзіў дадзеныя. З іх вынікала, што ў Беларусі адносна нізкая інфляцыя, гэта значыць, што цэнтральны банк праводзіць неінфляцыйную палітыку. Дык навошта аддаваць дыспазіцыю Маскву, калі гаворка ідзе пра стабільнасць коштаў? Не бачу перавагаў. Але чи реформи Але рэформа гэта такая магія, толькі абраныя лідары могуць гэта зрабіць. Ці гэта інструмент, які можа ўзяць кожны. Нават калі людзі паўтораць тое, што ўжо было зроблена, то ў іх таксама атрымаецца. To nie jest jakaś filozofia. Гэта не нейкая філасофія, гэта здаровы сэнс. Прыватная ўласнасць лепш за дзяржаўную. Гэта разумее амаль кожны разумны чалавек. Трэба прыватызаваць. Як? Ну так трэба паглядзець на тое, які ёсць досвед. Дэфіцыт бюджэту нядобры для развіцця эканомікі. Звычайна вынікае з празмерных выдаткаў. Якіх? Наогул сацыяльных, якія могуць дэматываваць ад працы. Ну то трэба іх абмежаваць, каб даць гэтаму рады. Разбудаваная бюракратыя шкодзіць. То і яе трэба абмежаваць, зрабіць аўдыт рэгуляцыю патрабаванняў, якія нібы прыдуманыя для карысці людзей, але часцяком шкодзіць, бо абмяжоўваюць магчымасці развіцця кампаніі. Значыць, трэба рабіць дэканцэнтрацыю. Манаполія гэта кепска. Трэба знайсці, дзе існуюць манаполіі і ўвесці канкурэнцыю. Гэта не нейкая філасофія. Гэта не магія. Nie magia, tylko Не магія. Гэта проста дыягнаставанне і воля да дзеяння і не адступацца. Што яшчэ? Добрая каманда. Я б нічога ў Польшчы не дасягнуў, калі б не меў каманды з больш як за дзесятак чалавек, з якімі я працаваў па прынцыпе хоббі ў 80-х гадах. Як нечакана Польша стала вольнай і можна было рэфармаваць. Каб я быў сам, дык ніколі сам бы за гэта не ўзяўся і не пагадзіўся. czyli szykować się do То бок рыхтавацца да будучых беларускіх рэформаў трэба зараз. absolutnie. Jest Абсалютна. Бо ёсць жа столькі досведу, столькі разумных і дасведчаных беларусаў. Варта рыхтавацца да таго, што можа падабацца малаверагодным, а можа раптам стацца рэчаіснасцю. І лепш быць падрыхтаваным, чымся раптоўна з бухты-барахты штосьці рабіць. Dziękuję bardzo, panie profesor. Дзякую, вялікі спадар прафесар, за гэтую размову і дзякую за вашае меркаванне. Dziękuję bardzo. Дзякуй вялікі. Поспехаў. Грузія прыпыняе перамовы аб уступленні ў еўразвяз да 2028 года і адмаўляецца ад любых бюджэтных грантаў ад гэтай арганізацыі. У чацвер абвесціў прэм'ер-міністр краіны Іраклій Кабахедзе. Напярэдадні Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю, у якой парламенцкія выбары, што прайшлі ў Грузіі 26 кастрычніка, назвалі несвабоднымі ды несправядлівымі, а таксама заклікалі правесці новае галасаванне. На гэта прэм'ер Кабахедзе заявіў, што грузіны гордая нацыя. Для іх непрымальна разглядаць інтэграцыю ў ЕЗ як ласку. І грузіны сапраўды павялі сябе як нацыя гордая, толькі не так, як бы хацеў прэм'ер. Пасля заявы прэм'ера ў Грузіі пачаліся стыхійныя акцыі пратэсту. Найбольш масавыя ў Тбілісі. Вось уже 3 ночы запар тысячы пратэстоўцаў перакрывалі цэнтральны праспект Руставелі і будавалі барыкады. З дапамогай вадамётаў і слезацечнага газу іх разганяў спецназ. У адказ у паліцыянтаў ляцелі феерверкі і петарды. Меркавана пра страпленне феерверку ў будынку грузінскага парламенту адбыўся невялікі пажар. Пры зачыстцы вуліц паліцыянты ўрываліся ў крамы і аптэкі, дзе хаваліся пратэстоўцы. Мясцовы МУЗ паведаміў пра затрыманне больш за 150 асобаў. Сярод іх 1 беларус і 8 расейцаў. Са звестак на суботу пасля акцыяў пратэсту шпіталізавалі 40 асобаў. Пратэсты падтрымала прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурабішвілі. У чацвер яна далучылася да пратэстоўцаў у цэнтры гораду і спрабавала пераканаць сілавікоў не прымяняць сілу. У суботу прэзідэнтка выступіла са зваротам, у якім заявіла, што застанецца на сваёй пасадзе, пакуль не пройдуць новыя парламенцкія выбары. Ейны тэрмін заканчваецца ў снежні. Парламент, у якім засядае толькі партыя грузінская мара, ўжо прызначыў новыя выбары. Апазіцыя на знак пратэсту адмовілася прымаць дэпутацкія мандаты і ўдзельнічаць у парламенцкім паседжанні.
Пратэсты ў Грузіі трываюць з канца кастрычніка, калі ў краіне прайшлі парламенцкія выбары. Паводле інфармацыі грузінскага цэнтрвыбаркаму, на іх перамагла прарасійская партыя «Грузінская мара». Апазіцыя і прэзідэнтка не прызналі вынікаў і заявілі пра шматлікія парушэнні. Еўразвяз заклікаў кіруючую грузінскую мару правесці новыя выбары. У адказ урад згарнуў пра еўрапейскую палітыку, як кажа, прынамсі, да 2028 года. У суботу ЗША прыпынілі стратэгічнае партнёрства з Грузіяй. Палітычны крызіс у Грузіі перайшоў у фазу жорсткага задушэння пратэстаў. І для нас, беларусаў, гэта нагадвае падзеі 2020-го у Беларусі. Пытанне, ці грузіны змогуць зрабіць тое, што ў нас не атрымалася. Прагназаваць складана, аднак, як і афіцыйны Менск, афіцыйны Тбілісі ідзе ў кірунку міжнароднай ізаляцыі, а гэта азначае, што разлік выключна на дапамогу Масквы. Толькі кошт там заўжды адзін і той жа. Незалежнасць. Пераносімся спадарства ў Тбілісі. Адмысловы карэспандэнт праграмы «Вот так» Марк Падбярэзін больш за месяц сочыць за падзеямі і працуе на месцы. Вітаю, Марк. І якія падрабязнасці і таксама якія прагнозы на тое, што адбываецца, ці ты назіраеш, як змяняецца гісторыя ў Грузіі? Вітаю, Сергей, вітаю наших глядачоў. Вельмі шмат людей здесь, на проспекте Руставели в центре Тбилиси. Люди прибывают, и на самом деле, вот в сюжете говорилось о том, что летят петарды. Мы их слышим, вот эти взрывы, которые будут на нашем фоне, это как раз петарды, которые летят в здание парламента. Накануне там уже были выбиты окна, пострадало 48 кабинетов, и председатель парламента от грузинской мечты Каха Каладзе жаловался на то, что пострадал еще и буфет, в общем, от действий протестующих. Наша съемочная группа уже больше месяца следит здесь за политическим кризисом после парламентских выборов, который оппозиция по-прежнему не признает. Эта неделя была по-настоящему горячей. Грузинское правительство и парламент, в работе которых, я напомню, принимают участие только члены одной партии «Грузинская мечта», подконтрольной пророссийскому олигарху Бензине Иванишвили, к концу этой недели оказались между двух огней. Ну вот первое, это в прямом смысле этого слова, которое за моей спиной, это с одной стороны тысячи, десятки, даже десятки тысяч, простите, демонстрантов на улицах практически всех городов. С другой стороны, жесткая критика со стороны Евросоюза и США. Протесты против фальсификации парламентских выборов. Парламентские выборы прошли в конце октября. Какое-то время протестов не было. Потом это были достаточно мирные акции протеста. Но вот они переросли в то, что мы видим, хотя казалось, на какое-то время они вообще начали спадать, и люди очень долгое время не выходили, в том числе и на улицы Тбилиси. Но грузинский премьер делает вот это заявление об остановке процесса евроинтеграции. Я предлагаю его прямо сейчас посмотреть, чтобы понять, с чего началась новая фаза достаточно жестких протестов в городах Грузии. Сёння мы пастанавілі не ўносіць пытання пра пачатак перамоваў з еўразвязам на парадак дня да канца 2028 года. Таксама мы адмаўляемся ад любых бюджэтных грантаў ад ЕСЗ да канца 2028 года. До конца 2028 года мы будзем дастаткова гатовыя з эканамічнага гледзяшча, каб пачаць перамовы пра членства ў ЕСЗ ў 2030 годзе. Ну и вот именно эти слова послужили мощнейшим катализатором уличных акций, причем важно, что они не организованы оппозиционными партиями, и они не берут их под контроль. И даже на этой неделе мы наблюдали, когда представители оппозиционной коалиции говорили, вот мы сегодня в 7 вечера выходим сюда на протест, люди отвечали, что они будут собираться сами, где им удобно, когда угодно, и эти протесты проходят в разных районах, они локальные, есть студенческие, есть протесты оппозиционные, есть представители творческой интеллигенции. И вот вечером в четверг, 28 ноября, у здания парламента на проспекте Руставели начались эти масштабные митинги. И требования уже у них как раз звучали по-новому. Правительство и правящую партию стали называть предателями национальных интересов и требовать немедленной отставки всего правящего блока, в том числе и парламента, которое грузинская мечта самостоятельно назначила, потому что есть формальное большинство в парламенте. Они пришли туда одни, назначили свое правительство. И вот на следующий день
Кабахидзе сделал это заявление о том, что никакой евроинтеграции не будет, а оно якобы отложено. И дело в том, что нужно отметить, что вступление в Евросоюз и в блок НАТО прописано еще непосредственно в грузинской конституции. Согласно социологическим исследованиям, именно такой путь страны поддерживает большинство грузин. Более того, стоит отметить, что формально эти пункты были одними из главных предвыборных лозунгов самой грузинской мечты, которую при этом называют пророссийской и прокремлевской, поэтому возмущение людей понятно. То есть даже тех, кто голосовали за грузинскую мечту, по сути, обманули. Однако власть отреагировала жестко, бросив против мирных демонстрантов спецназ. Протестующих избивают, используют водометы, перцовый газ. Пострадали, мало того, десятки журналистов, освещавших протестов, то есть наших коллег, с которыми мы работаем здесь уже несколько недель, их били целенаправленно и с особой жестокостью. Последние 3 ночи улицы Тбилиси напоминают реально поле боя. Вот сейчас атмосфера достаточно спокойная, пройдет несколько часов, и мы опять увидим те ужасающие кадры, которые, я думаю, что параллельно с моим включением транслируются. Участники протеста пытаются противостоять полиции, они возводят баррикады и используют против наступающих колонн новогоднюю пиротехнику. Ну вот так мы готовимся уже к проведению Нового года и праздника. И известно о том, что суммарно только за эти 3 дня было задержано более 200 человек. Также известно о том, что среди них есть 8 граждан России и 1 гражданин Беларуси. Также несколько десятков человек доставлено в больницы скорой помощи. Это без учета тех, кто обращается за медицинской помощью самостоятельно. И давайте посмотрим, что говорят представители оппозиции, в том числе пострадавшие за эти дни на оппозиционных митингах. Я думаю, что по картинке это будет видно. Гэта быў гвалт, звычайны гвалт, які мы можам бачыць у Расіі, у Беларусі ці ў любой аўтарытарнай дзяржаве. Гэта проста злоўжыванне з боку паліцыі. Гэта тычыцца не толькі мяне, але і журналістаў збівалі. Цяпер нам патрэбная метанакіраваная дапамога Захаду супраць чальцоў узурпатарскага ўраду і супраць тых, хто выкарыстоўвае гвалт. Ну и стоит отметить, что впервые, наверное, прозвучала очень жесткая реакция Запада. Запад ответил. США приняли решение приостановить стратегическое партнерство с Грузией. Европарламент заявил, что не признает легитимность грузинского парламента. В свою очередь, грузинский премьер Кабахидзе обвинил в организации протестных акций некие внешние силы. Тем временем президент Грузии Исламе Зурабишвили, чьи полномочия формально истекают в середине декабря, и должна произойти процедура назначения нового президента. Его на этот раз изберет специальная комиссия выборщиков. Заявила, что не собирается уходить в отставку. Завтра мы сустрэнемся зноў. Побач са мной будуць запрошаныя асобы, якія далучацца да мяне ў кіраванні палітычным працэсам, бо я застаюся вашаю прэзідэнткаю. Законнага парламенту няма, і таму незаконны парламент не можа абраць новага прэзідэнта. Такім чынам інагурацыя не можа адбыцца, і мой мандат працягваецца да таго часу, пакуль не будзе сфармаваны законна абраны парламент, які потым зможа законна абраць майго пераемніка. Але я з вамі, і я застануся з вамі. И вот это заявление, мне кажется, очень важным, поскольку у недовольных оппозиции есть законно избранный всенародным голосованием лидер, который в глазах европейских и американских партнеров сейчас считается единственной легитимной властью, вокруг которого оппозиция, собственно, и готовится сплотиться. При этом премьер-министр Кабахидзе заявил, что до конца года Зурабишвили придется покинуть свою президентскую резиденцию, и что, мол, никакого права оставаться и находиться в этой должности она не имеет. Я Марк Подберезин, Кота Манагадзе, телеканал Белсат. Остаемся здесь, в центре грузинской столицы, и продолжаем следить за политическим кризисом. Дзякуй, Марк, за гэтыя падрабязнасці. Марк Падбярэзін, карэспандэнт праграмы «Вот так» на відэасувязі. І, безумоўна, будзем вяртацца яшчэ ў Грузію. Апроч некалькіх экземпляраў жывапісу 300 графічных працаў у Беларусі няма і не можа быць твораў Марка Шагала. Такі адказ мы пачулі ад усіх знаўцаў мастацтва, з якімі звязваліся, рыхтуючы гэтую тэму. Бо мы
знайшлі ажно 8 карцінаў мастака ў лукашэнкаўскай рэзідэнцыі Заслаўль. Знайшлі ў тэлефонных размовах паміж працаўнікамі дзяржаўнай установе «Дыпсервіс», што займаецца арганізацыяй афіцыйных прыёмаў і абслугоўвае дыпламатычны корпус. У 2021 годзе «Дыпсервіс» арганізаваў рэстаўрацыю твораў Шагала. А як гэта адбывалася, таксама цікава паслухаць у тэлефонных размовах. Юлія Цяльпук. Закаханы Марк Шагал з жонкою Бэлою лунаюць над Віцебскам. Аўтарская копія карціны «Над горадам», аднаго з найвядомейшых твораў нарадзінца Беларусі Марка Шагала, за 15,5 мільёнаў долараў пайшла з малатка ў нью-йоркскім Сотбіс. Перад гэтым з аўкцыёну «Крыстіс» твор авангардыста «Святое сямейства ў чырвоным» і «Каза ў зялёным» набылі па цане ў 6 разоў большай за лот. Шагал переведен в статус дорогих художников, да, там, коммерческие успехи, там это все, да. Шагал – художник, который не имел предшественников, и, по сути, он не имеет последователей. Шагал, как бы, для Беларуси, да, для Беларуси, во-первых, это в какой-то мере национальное достояние. Мастак напісаў 1022 жывапісныя творы, але ў Беларусі ёсць толькі некалькі карцінаў у калекцыі Белгаспрамбанку. Самыя першыя малюнкі мастака ў Віцебскім музеі і больш чым 300 графічных работаў у арт-цэнтры Марка Шагала. Они валялись на Фрунзе в подвале, потому что кому не нужные. И они будут валяться до сих пор или кому-то там отдать деньги. Ты понимаешь, это что, художественная ценность? Это бредятина левой рукой нарисованная кем-то, там. Затрыманых намі ад кіберпартызанаў, запісаў, праслуховак, тэлефонаў установы «Дыпсервіс» вынікае, што былі і іншыя творы. У чэрвені 2021 года група лукашэнкаўскіх службоўцаў арганізавала рэстаўрацыю карцінаў Шагала, пра якія ў мастацкай супольнасці нічога не вядома. «Дыпсервіс» – гэта дзяржаўная установа, якая займаецца арганізацыяй святаў, карпаратываў і абслугоўвае дыпламатычны корпус. Першы намеснік, былы контрвыведнік КДБ Максім Юдзін тэлефануе свайму калегу Владзіміру Клімаву, былому генеральнаму консулу Беларусі ў Даўгаўпілсе. Скажите, вот эти картины Шагала реставрируемые, они где находятся? У вас или в Заславле? В Заславле. В Заславле, да? То есть и степени готовности можно посмотреть там, да? Да, но она не очень высокая, потому как этот мужчина, который ими занимается, он сейчас направлен же до 16 числа на курсы сварщиков. Поэтому, когда после обеда он только приезжает, он тогда немножко картинами, немножко работает. Вот я сегодня и говорил, что если можно, то немножко, срок увеличить. Рэстаўратар атрымлівае перспектыўную ў сённяшняй Беларусі прафесію зваршчыка, а ў вольны час рэстаўруе карціны Шагала. А Максиму Юдзіну даручана прасачыць за хадой рэстаўрацыі. Где наш реставратор картин, если не секрет? Он на работе? Сейчас, минутка. Раскевич сегодня где? Да. Ну, что ли, наверное? Нет, подождите, я ему картины все привезли, все свезли сюда. Я ему сроки сказал, до 20 числа надо все сделать. Поэтому будет работать ночью и днем на резиденции, дежурить и работать. Найбольш пра рэстаўрацыю ведае Александр Радкевіч, адзіны сярод суразмоўнікаў чалавек, які трымаў у руках пэндзаль, калі працаваў маляром і тынкаром. Картины перевезены на Заславль. Сколько штук? 7 штук. 7 и 8, которая багет надо делать. Ну, который делается на этом. Заказали. Багетной мастерской. Багетной мастерской заказали, да? Ну, потому что его восстановить там уже невозможно было, старый. То есть 7 перевезли и плюс одна картина, на которой надо багет. Хорошо. Да, ну багет мы заказали, получается, это уже съездили. З размоваў вынікае, што на рэстаўрацыю 8 твораў славутага земляка «Дыпсервіс» мае 14 дзён. Александр Радкевіч выпрасіў 2 дадатковыя тыдні. Когда у вас будет багет? А это ж, уже надо в багетной мастерской сдать. Ну, они обещали, то есть, за неделю справиться. Вы уложите за неделю за это? Нет, за эту нет, вряд ли справимся. Сколько надо поставить? Оно может даже просто не высохнуть. Сколько по времени? Это ж надо, получается, я вообще планирую до 5-го. Мне как раз до 5-го отпуск. У іншых размовах Юдзін узгадвае пра неабходнасць накладаць грунт і фарбы ў некалькі слаёў, што сведчыць пра рэстаўрацыю менавіта жывапісных твораў. У ананімным каментары беларускі мастацтвазнаўца заявіў, нават месяца мала для такога віду работаў.
Калі гэта не нейкая вельмі сур'ёзная, а бягучая рэстаўрацыя, то я б сказаў, патрэбна 3-4 месяцы толькі на нанясенне і высыханне правзаклейкі, якая потым стаіць у максімальна кантраляваных кліматычных умовах. Наш суразмоўнік перакананы, калі б карціны былі ў Беларусі, інфармацыя пра гэта ўсплыла б у мастацкіх колах. Ніхто з кіраўніцтва дыпсервісу або іншых дзяржаўных структураў не стаў бы выдаткоўваць грошай на набыццё Шагала. Шагал – гэта мастацтва не для ўсіх. Яны заўжды куплялі толькі максімальна рэалістычныя пейзажы сучасных беларускіх мастакоў, каб потым вешаць у сваіх кабінетах. Эксперт не верыць, што ў тэлефонных размовах вядзецца пра арыгінальныя творы славутага земляка. Бо каб рэстаўраваць карціны, іх трэба спачатку набыць. Калі твор выстаўляюць на гандляванне на аўкцыён, вельмі важная гісторыя гэтага твора. Як ён ствараўся, дзе захоўваўся і як з'явіўся ў апошняга прадаўца. Нават калі б у кагосьці з дзяржслужбоўцаў прарэзаўся мастацкі густ і ён набыў Шагала, карціны павінныя былі сысці з рынку. Выпадкі, калі пакупнікі не названыя, бываюць вельмі рэдка. У прыватных размовах з жонкаю былы чэкіст дзеліцца сваім сапраўдным стаўленнем да накінутай зверху задачы. Решили типа, сколько картин у нас отремонтировано, он нахуй тебе те картины, Рембрандт или это Ван Гог или что? А что вы их, зачем их ремонтировать? Нахуй тебе тот Рембрандт, Ну? Они валялись на Фрунзе в подвале, потому что нахуй кому не нужные. И они будут валяться до сих пор, или кому-то там отдадите деньги. Ты понимаешь, это что, художественная ценность? Это бредятина левой рукой нарисованная кем-то, там. На совещании или как? Да, совещания даже не было. Просто звонил по телефону, как картины, а то, что, блядь... это самый важный вопрос. Да, вот такие то, что у нас, блядь, не полото бахча, а то, что у нас люди стоят никого... Калі ў прыярытэце ўраджай кавуноў, для мастацтва прасторы не застаецца. Мастака Антона Радзівонава не здзівіў узровень асабістай культуры былога спецслужбоўца. Я працаваў у дзяржаўных структурах, звязаных з мастацтвам, і некаторыя рэчы назіраў там, як ставяцца да супрацоўнікаў, і якой мовы бывае там размаўляюць, і думаеш, господи, я на кірмашы, дзе прадаюць мяса, не так лаецца, як там. Калі казаць пра стаўленне менавіта да Шагала, то прыняць ягоную творчасць у сучаснай Беларусі пакуль не гатовыя, упэўнены мастацтвазнаўца Андрэй Духоўнікаў, колішні дырэктар Віцебскага цэнтру сучаснага мастацтва. У творчасці знакамітага нарадзінца Беларусі багата сюжэтаў, віцебскіх краявідаў і колераў, успаміны, звязаныя з домам, вялікі ўплыў габрэйскага атачэння, навучанне ў Петербурзе і Парыжы. Шагал был такой же и жертвой антисемитизма очень серьезного в Беларуси. Причем этот антисемитизм, это, как его назвать, еще бытовой антисемитизм, да, то есть когда, в принципе, просто евреи это плохо. На самом деле, как бы творчество Шагала, оно не принималось, и, честно сказать, оно не особо и сейчас принимается, да, потому что это сложно, это какое-то все не наше, дорого стоит, да, там евреи раскрутили своего художника, да, то есть это все эти стереотипы, они существуют. И отношение здесь, конечно, странное, и большую роль в том, что Шагал как бы звучит на государственном уровне, это в первую очередь стоимость картин Шагала и его известность в мире. На пачатку лістапада мы звярнуліся па каментар і чакаем адказу ад камітэту Шагала, камерцыйнай установы, створанай у Францыі нашчадкамі мастака пасля ягонай смерці. Запыталіся пра імавернасць таемнага захоўвання ў Беларусі 8 твораў майстра. Зрэшты, магчыма, што твораў, якія мы шукаем, ужо няма ў краіне. Александр Анатольевич? Да. Беспокоит Белорусский художественный музей. Подскажите, картины Шагала, реставрируемые в 2021 году в Заславле. Мы о них узнали. Хотелось бы посмотреть. Есть ли такая возможность? Даже не знаю. Первый зам набирайте. Хорошо, спасибо. Я правда не знаю, где они сейчас находятся. Было, во-первых, их, может, уже нет. Как нет? Не может быть, что совсем нет. Это же не репродукции какие-то. Почему? Легко.
Набываюць жывапіс Шагала прыватныя калекцыянеры, карпарацыі, банкі і, вядома, дзяржаўныя музеі пры падтрыманні адпаведных міністэрстваў. 3 гады таму Польшча святкавала набыццё жывапісу і графікі мастака. Шмат асобаў было ўцягнута ў працэс закупу работаў. Прэм'ер-міністр, міністэрства фінансаў і камандная гульня ўсяго калектыву Нацыянальнага мастацкага музею. Jest po prostu przepiękny, to wszyscy wiemy, Chagall jest непаўтажальны. Ён папросту цудоўны, як усе ведаюць, непаўтаральны і адзіны ў сваім стылі. 14 карцін нам удалося набыць, падарунак на святы. Галоўныя карціны творцы можна пабачыць у Нацыянальным музеі Марка Шагала ў Ніцы, у Цюрыху, Іерусаліме і Амстэрдаме, у парыжскім цэнтры Жоржа Пампіду, у Мадрыдзе і іншых кутках свету. Магчыма, некалі Шагал вернецца і ў Беларусь, куды вяртаўся ў шматлікіх сваіх творах. Юлія Цяльпук, Белсат. Можа, усім беларусам пакажуць гэтыя карціны ўжо на наступным тыдні ці скажуць, што іх няма. Як пакуль гэтымі днямі і да канца студзеня вялікая выстава творчасці Марка Шагала адбываецца ў венскай галерэі Альберціна, і ўсім цікава. Тое, што дакладна будзе у нас, у Беларусі, гэта вялікае свята ў сераду 4 снежня. Цэнтр Выбаркам святкуе не абы што – 35 гадоў стварэння. Паўставанне ЦВК, можа, і было некалі годнай справай, а нават атрымалася зрабіць сапраўдныя прэзідэнцкія выбары ў 94 годзе. Ну, а потым пачалося. Як чорная метка, знікнення тагачаснага старшыні Цэнтр Выбаркаму Віктара Ганчара ў 99-м. І доўга-доўга пасаду будзе займаць і бавіцца ў матэматыку Лідія Ярмошана. Яна раз-пораз крала беларускую мару і надзею на перамены, абражала і апынулася на сметніку гісторыі. Хаця няблага пачуваецца, як кажуць, у нажытым непасільным трудом асабняку ў Драздах. Пэўна, будзе святкаваць. Будуць віншаванні і коркі ад шампанскага. Хуткае свята і фанфары для ейных паслядоўнікаў, а потым сядаць за новыя фальсіфікацыі. Выбарчае шоу «Must go on». Інстытуцыю ганьбы не віншую, а пра злачынствы памятаем. І гэтак Цэнтр Выбаркам увойдзе ў беларускую гісторыю. Сергей Падсасонны, да сустрэчы ў эфіры.